Сябры, мы рады вітаць вас у эфіры Беларусь-3. Сёння нядзеля, а значыць, у бліжэйшую гадзіну вас чакаюць штотыднёвыя вынікі нацыянальнага хіт-параду. Сябры, нагадаем вам, толькі ў нашай праграме беларускія народныя спевы пачынаюць гучаць модна і па-сучаснаму, арыгінальных аранжыроўках. Увесь тыдзень вы выбіраеце сваіх фаварытаў на сайце 3belarus.by, а потым мы, Вольга Сацюк І Кірыл Ермакоў, сустракаемся ў эфіры, каб разам падлічыць вашы галасы і выявіць лепшых з лепшых. Рыхтуйцеся, мы пачынаем наш музычны марафон. Сябры, вы так чакалі і так прасілі, каб гурт Харлі з'явіўся ў нашым хіт-парадзе. Мы пайшлі вам насустрач. І што далей? Трэба ж было галасаваць за музыкантаў. А так без падтрымкі песні ў нашым хіт-парадзе доўга не жывуць. На жаль, сёння з гуртом Харлі мы вымушаны развітацца. Ты ў лёгкай сукенцы стаяла, як кветка прыгожай была, і хвалямі жыта шугала, ля лесу на ўскрайку сяла. І хвалямі жыта шугала, ля лесу на ўскрайку сяла. Ты ў вочы ласкава глядзела, кругамі ішла галава, і ціха малінаўка пела, і мятаю пахла трава. І ціха малінаўка пела, і мятаю пахла трава. Ужо не першы тыдзень Валерыя Зверва балансуе ў адным кроку ад вылету з хіт-параду. Без падтрымкі гледачоў яе песня пад назвай «Русалачка» рызыкуе патануць канчаткова. Сёння яна зноў на апошнім 14-м радку. Нагадаю, акцыя па выратаванні тапельцаў праходзіць на нашым сайце 3belarus.by.
А зараз галоўнае, каб сэрцы прыхільнікаў Вольгі Змуршык не зайшліся ад хвалявання. Усяго за тыдзень кампазіцыя «Сэрца маё» абвалілася з 7-га месца ажно на 13-е. Сябры, я прапаную вам не верыць забабонам пра нешчаслівую лічбу і неяк паўплываць на лёс кампазіцыі. Собакам загаджу, кусок хлеба положу, а ты, сердце, ходи, меня верно люби, сердце мое, когда тебе ходите, тебе верно любите, у тебя кошки лихие, да недобрые такие, сердце мое, сердце мое. Кошкам загаджу, кусок сала положу, а ты, сердце, ходи, меня верно люби, сердце мое, когда тебе хотите, тебе верно любите, у тебя мыши лихие, ты недобрые такие, сердце мое. Нешта вясна ў нас не задалася, і не толькі ў прагнозе надвор'я. Пакуль на вуліцы холодна і пахмурна, вішнёвы сад у выкананні Крысціны Святлічнай таксама не надта квітнее ў нашым хіт-парадзе. Сёння ў кампазіцыі зноў 12-е месца. Сябры, няўжо вясной вам не хочацца рамантыкі? Вишневый сад так гарно цвіў, там салавейка шабятаў, дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не отпускал. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла, прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была, прачнецца мамонька моя, будзе пытаць і дзе была.
где ты гуляла целую ночь, чему расплетена коса, а на вачах блещит слеза, чему расплетена коса, а на вачах блещит слеза. Коса расплетена тому, я ей подруга расплела, а на вачах блещит слеза. Вот с милым я прощалась, а на вачах блещит слеза. Вот с милым я прощалась. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав. Додому я йшла одна, а он другую провожав. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав. Додому я йшла одна, а он другую провожав. Oh yeah. Oh yeah. Нечакана, але факт. Некалькі тыдняў у нашым хіт-парадзе Наталья Камісарова упэўнена наступала на 5-й больш аўтарытэтным выканаўцам. А сёння запал чамусьці знік, і песня апусцілася на 11-ю прыступку. Наталья, вы ж пэўнена ведаеце, за сваё месца ў шоу-бізнесе трэба змагацца вельмі актыўна. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане. О, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Любила хлопця 1,5 року, любила хлопця 1,5 року, любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця 1,5 року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте,
залишайте, добрі сусіди, піде гуляйте, хто ходив в пари, не розлучайте, добрі сусіди, піде гуляйте, хто ходив в пари, не розлучайте. До 10-й прыступкі нашага хіт-параду большасць удзельнікаў нават і набліжацца не рызыкуе. Гэта месца акупаваў дзядзя Ваня і не рухаецца з яго ні ўверх, ні ўніз. Вось і хочацца мне спытаць. І калі ж гэты Іван стаў такім сціплым, што не прэтэндуе на большае? Зязюленька боровая, чаго ж рано не кувала, чаго ж рано, чаго ж рано не кувала, щастя долю не узирала. Что все девки рано устали, счастье долю разбирали. Ты молода, спастилася, горка доля судилася. Не так горка, не так горка, як няшчасна. Пропал твой век, няма щастя. Пропал твой век, пропал твой век, як макаў цвет, что в день зацвел, ночи завял, что в день зацвел, что в день зацвел, ночи завял, как марненько твой век пропал. Яшчэ одна арыгінальная кампазіцыя месціцца не надта высока ў нашым хіт-парадзе. Нязвыклае для многіх песень гучанне скрыпкі даўно стала фірмовай адзнакай гурта Янкі. Але ж мне здаецца, гэты трэк пакуль недаацэнены. Сёння Янкі толькі на 9-й прыступцы. Сябры, давайте ўжо неяк зменім дыслакацыю. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче
плаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дівчина, не бойся нічого. Казак молоденький не зробить нічого. Казак молоденький не зробить нічого. Мужная дівчина, як рибина в'ється. Казак молоденький стоїть, де сміється. Казак молоденький стоїть, де сміється. Там тобі, дівчина, 3 рублі на мило, 3 рублі на мило, один з їх на пиво. 3 рублі на мило, один з їх на пиво. Щоб мати не знала, з ким ночевала. Щоб мати не знала, з ким ночевала. Галоўныя перасяленцы хіт-параду, хлопцы з гурта Дразды, на гэтым тыдні зноў сабралі свае манаткі і пераехалі на 5 прыступак уверх. Зараз новы дом гурта знаходзіцца на 8-м месцы рэйтынга. Куды Дразды накіруюцца далей, гэта, сябры, залежыць толькі ад вас. Наш сайт для галасавання www.3belарусь.бай. Давай, давай! Краса розу растила, жонка мужа просила, голубочек мой, поедем домой. Голубочек мой, поедем домой. А у нас волики мычать, я не ест
Танчыць у нашым хіт-парадзе можна пад любую кампазіцыю. Пытанне толькі ў тым, што і як танчыць. І ёсць толькі адзін абсалютны танцавальны хіт, які сёння чамусьці страціў ажно 3 прыступкі ў рэйтынгу. На 7-м месцы хіт-параду вітаем Алену Грышанову і, як звычайна, танчым у падтрымку. Як кажуць, звычка – страшная сіла. Не ведаю, можа вы і спрабавалі неяк зварушыць юзары з наседжанага месца, але ж у вас гэта не надта атрымалася. Мінус 1 прыступка за тыдзень, і сёння юзары толькі 6. Слухаем і галасуем. Якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок, чоловік би жінку
На жаль, мой асабісты трыумф у нацыянальным хіт-парадзе скончыўся, ледзь пачаўшыся. Аднаго тыдня было замала, каб пачуць густ перамогі. Сябры, я спадзяюся, разам мы здолем вярнуць страчанае лідарства. А пакуль я спяваю, а вы слухаеце горліцу на 5-м радку хіт-параду. Нешта не зразумела мне, чаму некаторыя выканаўцы жывуць сабе ў лідарах хіт-параду і не турбуюцца, а мы з Олей то вылятаем адтуль, а то на сілу вяртаемся. Сябры, вось моя кампазіцыя «Соніка» сёння зноў апусцілася на 4-й радок, і я буду вельмі ўдзячны, калі вы дадасце сваіх галасоў. Свети, Сонейка, кап нам было тепленько. Ой да, рей, ой да, рей. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой да, рей, ой да, рей. Каля наших хлябарей, робит солнце поворот. Ой, люли да люли, ой, люли да люли. Каля наших хлябарей, робит солнце поворот. Ой, люли да люли, ой, люли да люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой да, люлі, ой да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку.
Тройка лідараў хіт-параду сёння пачынаецца нечакана з Сяргея Славянскага. Пасля ўсіх вашых лістоў на сайт, тэлефонных званкоў, просьбаў і каментароў мы былі ўпэўнены, што вы ўзнясце свайго куміра на самы верх адразу, як толькі ён вернецца ў рэйтынг. А сёння Сяргей чамусьці толькі трэці. Разом сады цветуць, не ўсе разом осыпаются, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы з дзявіцаю: не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Едь, милый, у далёкий край, бо застанешь молодицею. Я любил цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Ой, палова ўсіх садоў цвіце, ой, палова асыпаецца, палова з тых замуж ідзе, а палова разлучается. Палова з тых замуж ідзе, а палова разлучается. А вось і прыемная нечаканасць. Усяго за 2 тыдні рэкорднымі крокамі уварваўся ў тройку лідараў Аляксандр Патліс. Сённяшняя другая прыступка хіт-параду – гэта не толькі дасягненне тыдня, але і камплімент музыканту за ўсю яго шматгранную творчасць. Соніка заходзіць, вокны паглядае, Паўлюк на ганулю скоса пазірае. Ох, доля мая, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ох, доля мая, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Як тая цяцера, што лятаць не хоча, гэтак маё сэрца за табой лякоча. Як тыя калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Як тыя калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высок жа высок, як лапаць на печы, а ты мне ўсё кажаш, што я не дарэчы. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты,
надта складана здагадацца, хто сёння ўладкаваўся на музычнай вяршыні. Калі Яна Старцева і адыходзіць ад першай прыступкі, то недалёка і ненадоўга. І тое, каб адразу вярнуцца на сваё заслужанае месца. Пакуль Яна прымае віншаванне, мы слухаем самую прыгожую песню тыдня. Заболит сердечко, гляну на другое, мое сердце ноет. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Прилягла поспать, ды приснился сон. Да мяне мой милый у тым сне пришел. А як я прочнулась, а яго няма. На правой рученьке малое дитя. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Ты думаешь, милый, что я пропаду? Я свое дитятко сама прокормлю дитятка, а я и буду жить. А ты, мой миленький, будешь век тужить. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Вось такім атрымаўся музычны тыдзень на тэлеканале Беларусь-3. З гэтага моманту галасы абнуляюцца і пачынаецца новы этап музычнай барацьбы. Удзельнікі хіт-параду зноў чакаюць вас на нашым сайце www.беларусь.бай. А вы, як звычайна, ідзяце ў інтэрнэт, выбіраць фаварытаў і падтрымліваць родную музыку. А ў нас засталася яшчэ адна пачэсная місія. Мы прадстаўляем вам новага ўдзельніка музычнай барацьбы. І сёння гэта гурт Дэвайсы! Сустракайце, слухайце і вырашайце лёс песні. А мы на гэтым развітваемся і па традыцыі жадаем вам добрага настрою. І прыгожых песень. Бывайце! Ускрасила, де лебедки сели, одна хату подали.
Ты ускрасила, для